Поведомлений об ночных выбухах у Могилеве. Расейцы скупляют столичную нерухомость, змены у пассажирских и грузовых перевозках и чарговое падаражэнне для ўладальнікаў электрычных аўтаў. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў пятніцы 3 красавіка на Белсаце. Пачынаем. Уначы ў Магілёве прагучалі два выбухі, паведамляе наша Ніва са спасылкаю на допісы мясцовых жыхароў у сацыяльных сетках. Сцвярджаецца, што гэткія гукі чулі з боку Задняпуроўя каля паловы на 12-ю ночы. Падрабязнасцяў і пацверджанняў інцыдэнту з афіцыйных ці іншых крыніцаў на момант запісу гэтага выпуску няма. Белсат працягне сачыць за сітуацыяй у нашых сацыяльных сетках і вечаровым інфармацыйным эфіры. Усе пасажырскія аўтобусы ў Беларусі мусяць абсталяваць сродкамі відэафіксацыі, а сядзенні пасамі бяспекі. Пастанову, якая ўносіць змены ў правілы перавозак пасажыраў і грузаў, напярэдадні падпісаў прэм'ер-міністр Александр Турчын. Дакументам замацоўваюцца віды праездных дакументаў і парадак іх выкарыстання. На прапанову Мінадукацыі змяняюцца патрабаванні да кіроўцаў школьных аўтобусаў. Неабходны стаж для іх зменшаць з 3 до 1 года. Асобна прапісаныя змены для таксі. Яны, як сцвярджаецца, упарадкуюць працу электронных сервісаў і выключаць выпадкі, калі кошт паездкі істотна адрозніваецца пры замове ад борту. Змены закранаюць і грузаперавозкі. Цяжкавікі цяпер мусяць мець абавязковую відэафіксацыю і навігацыйную сістэму. Акрамя таго, выкарыстанне тэнтаў і пакрыццяў грузаў стане абавязковым, каб перадухіліць забруджванне дарог і прылеглых тэрыторыяў. Яшчэ адна сетка зарадных станцыяў для электракараў павышае цэны сваіх паслугаў. Гаворка ідзе пра аператара «Эвіка», што належыць Белтэлекаму. Новыя тарыфы пачнуць дзеяць з 6 красавіка. Цяпер зарадка электракару на станцыях «Эвіка» каштуе 54 копейкі за кілават-гадзіну пры так званай павольнай зарадцы пераменным токам і 72 копейкі з выкарыстаннем пастаяннага току. Гэтыя цэны амаль не будуць адрознівацца ад канкурэнтаў. Сеткі «Маланка», «Фар-Эва» і «Зарадка» павысілі свае тарыфы яшчэ ў сакавіку. Паводле ўрадавай статыстыкі, на канец 2025 года у Беларусі налічвалася каля 54 тысячаў электрамабіляў, дзеля абслугоўвання якіх функцыянавала каля 2100 станцыяў. Расейцы не толькі масава і сур'ёзна задумваюцца пра пераезд на стала ў Беларусь на фоне праблемаў з сувяззю і інтэрнэтам у сваёй краіне, але і актыўна ўжо набываюць маёмасць, прынамсі ў Менску. Толькі ў сакавіку грамадзяне Расіі зарэгістравалі ў сталіцы 126 аб'ектаў нерухомасці, паведамілі ў Менскім дзяржаўным агенцтве дзяржрэгістрацыі. Выходзіць, што кожную 10-ю кватэру ў Менску ў сакавіку набылі расейцы. На гэта звярнула ўвагу экспертка ў нерухомасці, аўтарка тэлеграм-каналу «Літовскае ажылье». Хаця сама яна раней прагназавала такі паказнік толькі бліжэй да лета. Днямі Белстат распавёў і пра павышаны інтарэс да нашай краіны ад расійскіх турыстаў. Гэтак у беларускіх аграсядзібах летась пабывала больш як 21 тысяча грамадзянаў Расіі, што на 77% больш, чым у 2024. Дзяржаўныя ўрачыстасці, канцэрты, выставы. У розных гарадах нашай краіны мясцовыя чыноўнікі адзначылі дзень адзінства народаў Беларусі і Расіі. Дамову аб супольнасці дзяржаваў падпісалі ў красавіку 1997-га, а праз 2 гады з'явілася так званая саюзная дзяржава. Аднак ці вытрымае гэтае ўтварэнне без рэжымаў Пуціна і Лукашэнкі, і ці будуць бараніць яе цяперашнія прыхільнікі саюзных ідэяў? У эфіры студыі Белсат патлумачыў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Яны, можа, і застануцца прыхільнікамі, але, конечно, актыўнага супраціву не будуць чыніць, просто, па-першае, будуць баяцца. Это не такія людзі, якія, некая дробныя, можа быць, будуць выходзіць, там, десяткі, сотні людзей. Але ў цэлым, я ж кажу, беларусам, калі пакажуць, што вот у нас шлях цяпер іншы, багатую Еўропу, там, а Расія, она вот разваливаецца толку ад яе ніякага, там, і там эканамічны крызіс, ці яшчэ што-небудзь, то многія прыхільнікі так званай саюзнай дзяржавы, яны павернуцца ў бок захаду. У Берасці працягваюць працы для ўпарадкавання найстарэйшага некропалю гораду – Трышынскіх могілак. Да 10 чэрвеня ўлады абяцаюць паставіць новы плот уздоўж аб'екту. Пра гэта мясцовым журналістам заявіў генеральны дырэктар берасцейскай гарадской ЖКГ Андрэй Гашаў. Пракаментаваў чыноўнік і рэзананснае зразанне дрэваў на тэрыторыі могілак.
Работа велась аккуратно, да, при возникновении каких-то неудобств для производства работы альпинистами надмогильные сооружения частично демонтировались и потом восстанавливались. Поэтому в настоящее время вся древесина вывезена и все надмогильные сооружения приведены в то состояние, которое они были до момента производства работы. У сакавіку на трышынскіх могілках падчас суботніку заўважылі пашкоджаныя помнікі і распілаваныя дрэвы. Здымкі з'явіліся ў сацыяльных сетках і выклікалі рэзананс. У гарадской ЖКГ заявілі, што на могілках выдалялі аварыйныя дрэвы і рабілі ўпарадкаванне ў межах санітарнай ачысткі. Днямі ж кіраўнік гарадскога ЖКГ заявіў, што на трышынскім некропалі зрэзалі больш за 120 дрэваў. Зніклую ў горадні 15гадовую Дар'ю Сарокіну знайшлі жывою, паведамляе прэсавая служба мясцовай міліцыі. Дзяўчынку агледзелі медыкі, пасля чаго вярнулі дадому. Паведамленне пра знікненне ў ваколіцах вуліцы Глухава дзяўчынкі-падлетка гарадзенская міліцыя распаўсюдзіла раніцаю 2 красавіка. Яе ўдалося знайсці познім вечарам у вёсцы Табольская будка, прыкладна за 23 кіламетры ад гораду. Іншых падрабязнасцяў інцыдэнту міліцыянты не прыводзяць. У Гомлі пачалі аднаўляць дом, разбураны пасля выбуху ў адной з кватэраў. Подле гарадскіх уладаў будоўля будзе ісці ў 2 этапы. Падчас першага плануюць аднавіць разбураную частку пад'езду. Следующий шаг – это капремонт подъезда и ремонтные работы. Замена коммуникаций, там, где смонтированы будут новые изделия, устройства инженерных сетей и отделка квартир. Тэрмінаў заканчэння працаў не прыводзяць, але раней называлі лета гэтага года. Выбух у кватэры на вуліцы Косарава здарыўся ў сярэдзіне снежня. Першапачаткова паведамлялася, што абышлося без ахвяраў, але пазней пры разборах завалаў знайшлі цела жанчыны. Афіцыйна лічыцца, што гэта быў выбух газу праз няспраўнасць абсталявання. Незалежныя ж медыі пісалі пра няслушнасць такой версіі. Сёстры скандальна вядомага свята Елісаветінскага манастыра ў Менску зноў вандруюць на захад. Цяпер іх заўважылі на французскай выспе Корсіка. Прадстаўніцы манастыра прадаюць там сваю прадукцыю, паведаміла хрысціянская візія. Гэта ўжо не першы візіт сясцёр на Корсіку. Летась яны ўжо наведвалі гэтую французскую выспу. Прынамсі, інфармацыю пра гэта распаўсюдзіла парафія гораду Баніфасьё. Тады, як паведамлялася, манастыр нібыта збіраў сродкі на дапамогу дзіцячаму дому і псіхіятрычнаму шпіталю. Свята-Елісаветінскі манастыр у Менску сумна вядомы сваёй падтрымкаю ідэяў расейскага свету. З пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне манашкі рэстанку неаднаразова збіралі грошы і перадавалі дапамогу расейскаму акупацыйнаму войску. У Стопцах абудзілі арган. Урачыстасць прайшла ў касцёле святога Казіміра. Паводле ксяндзоў, абрад абуджэння аргану бярэ свой пачатак яшчэ ў 12 стагоддзе. Падчас яго інструмент сімвалічна заклікаюць да жыцця пасля пабудовы генеральнага рамонту або працяглага перапынку ў выкарыстанні. Без каментара. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.